Мінск 100 гадоў таму. Пазыка. У 70-е гады 19 стагоддзя на беларускім рынку былі назапашаны значныя вольныя грашовыя сродкі, сканцэнтраваныя галоўным чынам у Мінску. У 1873 годзе адкрыўся Мінскі камерцыйны банк, першы на Беларусі. А ў 1880-е гады у горадзе пачалі дзейнічаць аддзяленні агульнарасійскіх банкаў. У канцы 19 стагоддзя Мінск з'яўляўся буйнейшым пазыковым цэнтрам так званага паўночна-заходняга краю. Такога становішча ён дасягнуў таму, што забяспечваў грашовымі сродкамі фактычна ўвесь лясны гандаль Беларусі з Украінай і часткова з Германіяй і Англіяй. На фінансаванне гэтага гандлю у мінскія аддзяленні банкаў сцякаліся капіталы з усёй краіны. Банкаўскай пазыкай маглі карыстацца толькі буйныя прадпрымальнікі, дысканцёры, банкаўскія канторы, таварыствы ўзаемнай пазыкі, якія служылі пасрэднікамі паміж банкам, дробнай вытворчасцю і рознічным гандлем беларускага краю. У 1913 годзе у Мінску налічвалася 4 таварыствы ўзаемнай пазыкі, 11 дысканцёраў і ўладальнікаў банкірскіх кантор. Захоўвалася прастора і для дзейнасці ліхвяроў. Мінскія багацеі фінансавалі лясны гандаль, удзельнічалі ў спекулятыўных здзелках вакол продажу земляных надзелаў, гандлявалі грашыма па ўсёй Расіі. Па колькасці таварыстваў узаемнай пазыкі, па велічыні іх грашовых абаротаў, Мінск далёка апярэджваў буйнейшыя гарады Беларусі. У 1913 годзе абароты 9 таварыстваў узаемнай пазыкі з Віцебска, Пінска, Магілёва, Бабруйска і Гомеля складалі 127,6 мільёна рублёў. І адначасова абароты толькі 2 мінскіх таварыстваў 112,8 мільёна. У сувязі з пераарыентацыяй ляснога гандлю з украінскага на замежны рынак, банкаўская пазыка ў Мінску ўсё больш накіроўвалася ў прамысловасць і сельскую гаспадарку. Так, мінскай банкірскай канторы Поліка і Вейсбрэма належалі фанерны і 2 лесапільныя заводы ў старых дарогах. У чэрвені 1905 года пры мінскім аддзяленні паўночнага банка было створана манапалістычнае аб'яднанне Камітэт запалкавых фабрыкантаў заходняга краю. Рэалізацыя беларускіх запалак аказалася ў руках аб'яднання банкаўскіх магнатаў з буйнымі ўладальнікамі. Гэта дазволіла ім дыктаваць манапольныя цэны і выціснуць з мясцовага рынку, а таксама з рынку некаторых іншых раёнаў імперыі фабрыкантаў унутраных губерняў Расіі. Тады ж у Маскве ўзнікла аналагічнае аб'яднанне, што праз 2 гады злілося з камітэтам запалкавых фабрыкантаў у агульнарасійскае пад назвай «Рускае таварыства запалкавага гандлю». У якасці важнага пазыковага цэнтра Мінск прыцягваў увагу розных агульнарасійскіх манаполій. Тут, у прыватнасці, знаходзіліся прадстаўніцтва буйнога манапалістычнага аб'яднання Данішэўскіх, якое кантралявала ў Расіі смалакурную вытворчасць, і праўленне фірмы «Прадакон», якому падначальваліся віленскія, брэсцкія і адэсскія гаспадары фабрык па вырабу канвертаў. Канцэнтрацыя ў Мінску вялікіх грашовых сродкаў фактычна абумовіла галоўную ролю яго ў кіраванні ўсёй эканомікай беларускага краю. У канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя у горадзе быў назапашаны значны эканамічны патэнцыял, што служыў своеасаблівым лакаматывам інтэнсіўнага развіцця вытворчасці ва ўсім наваколлі. Па ўзроўні эканамічнага росту Мінск з'яўляўся буйнейшым горадам Беларусі. Напярэдадні Першай сусветнай вайны ён стаў гандлёва-прамысловым і пазыковым цэнтрам беларускага рэгіёна. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым данатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.